Доброго дня, сябры, сегодня неделя, 1 сакавіка 2020 год. Знаходимся мы каля помніка узведзенага мемарыял каля вёскі Алы, былой вёскі Алы, зараз уже яе няма. В минулом году, в 2019, был опубликованы артикул на конт узвядзення нового меморіала на каля меморіала існуючага у памяць загінуўшым жаўнерам, жыхароў, якіх папалілі, расстралялі у гэтай вёсцы. Знаёмы наш сябар, вот мы бачым дошки, Виктор Романцов кажа, что это больше 10 в Але было загинуто больше 10, 12, 13 хатыней, да, 1758 человек было расстреляно и сожжено. Ну, эти дошки з імёнамі жаўнераў, якія тут захаваны. Там ось братская могила. Ну, помнік уяўляе сабой савецкага жаўнера, якія размяшчаліся на тэрыторыі Советского Союза. Ось так. И, значит, вот, был опубликованы артикул в минулом году об том, что будет стварацца ще один мемориал. Потребен він тут, не потребен, я, ну, моё меркаванне, что гэта будут просто потраченные гроши. Чаму яны будут просто потрачены? Ну, як вам сказать, вот мы покуль сюда ехали, мы потратили, наверное, хвилин 10 от трассы самой, наверное, мы ехали. Дорога вельмі дрэнная, ну, покуль что, может быть, и асфальтуюць. Вот, но относно города Светлогорска тратится часу хвилин 20-30, как до сюда добраться. Это одно питание. Другое питание, кто сюда будет ездить и як часто. На 23 лютого будут детей свозить, как бы, ну, провести некие мероприятия, да. И на 9 травня будут проводить тут святочные митинги на том пераможцы, да? Ну, бачно, что находится это все у лесе, да, то есть посылочка. Недавно заявилось відео, яке розповідає про те, що чому, як і чого зробили от телекомпании «Ранок». Примацую описание, да, с посылочку на это видео, как можно было поглядеть все его. Ось. Ну, давайте, наверное, повыперим с хлопчиками то, что сказано на этот конт. Так, Виктор. Ось, Виктор Романцов даст свои комментарии на конт цього підходячого, розходячого, розповідає твоє міркування на конт обставин, які з вёскою відбулися, з меморіалом. Ну, я про Алу ведаю только со слов Зыкуна, такого был Довго Жихар. В 2008 году я его брал интервью, ему тогда уже было 104 годы, коли я працаваў в газете «Ранок плюс». Есть артикул, да, был зроблений. Можно в интернете знайти. Вот, мы поспробуем, дадим посылочку в описании, почитать. Добре, на я потом скину. Ну, все посылочки будем додавать. Так, и вот он розповідав, что это один з жыхароў, які апошні з Алы. Его тут жили все продки в этой вёсце, и он тут вырос сам, скончил только 4 классы. 3. Адукацию его было. 3 класса, 3.
3? Да, 3 класси. Я Три вчора класси. читав, 3 А, класси. ну так, було. 3 классы эдукации, правильно. А, его учила наставница, якої була Ні-ні-ні, едукація 4 вчив класи. його дядька, а дядька. наставниця була з 4 класами, і класами едукація едукації. її була хужіша, Так, ніж його, самоучка. Ну так. Ось. І, ну, і він розповідав, що в той день, коли спалили вёску Алай, селяне, ну, ховалися многие у лесе, он навокал тут. В приватности, видать, он там за Алой ховался у лесе со своим братом. И он со своей жонкой, с 2 детьми, с братом, с жонкой и с матью и батькой. Вот. И в этот день они ховалися у лесе. Ну, дня, конечно, он этого не ведал. И просто они пошли в вёску поглядеть, что там з ёй відбувається. И до вёски они не дошли до самой, потому что немцы тут за всю вокол ходили. Вот, и они отсиделися каля раки. И коли вернулись назад, то все его батька, маті и брат с жонкой зникли. Ну и потім вони довідалися, що, видать, їх знайшли німці і розстріляли, як і всіх потім, ну, шматликих жихаров, яких німці після спалення вёски ходили по лесу, тут шукали їх, ну і розстрілювали. До речі, ось я в 1980, прикладно 6-7 годі, ми тут були, в гэтым месцы, шукали старожитный городок, такое место тут есть, я ведаю, где оно тут знаходится. И коли мы знайшли гэта место, гэта такі великий протяглый насып у лесе. Я гляжу, тут увогуле шмат таких мясцін. Вот. И там есть могилка одна, могила. Есть реальная могила, я ее бачыў, там нехта пахаваны. Магчыма, гэта нейкі з жыхароў вёскі Ала. Раскопки, вядома, там ніхто не праводзіў. Про гэтую магілу ніхто не ведае, акрамя мяне, відаць. Ну, і акрамя яшчэ некалькіх людзей, якія былі тут. Ось. Ну, што хочу сказаць, вот зараз ідуць працы, пачатак будаўніцтва мемарыяла Ала. Я не ведаю, ці ёсць праект гэтага будаўніцтва, гэтага самого мемарыяла. Наколькі я ведаю, он нават і не зацверджаны яшчэ. Ну, гэта не перашкаджае весці, допустим, будаўніцтва дарогі. Пачаць нейкія працы. Так, гэта все нормально, добра. Я падтрымліваю гэты мемарыял, потому что гэта адзіная вёска, дзе в Беларусі, дзе было спалена столькі шмат людзей. Гэта амаль 12 хатыней. У параўнанні па колькасці так. І, людей. до речі, хочу сказати, що гэта параўнанне я першы зрабіў у 2009 годзе, падлічыў і напісаў эссе «Ала, 12 хатыней без годнай памяці». Гэта был 2009 год. Потым Изяслав Котляроў, відаць, прачытаў маё эссе, падхапіў гэта і ўжо пачаў свае нейкія публікацыі называць «Ала, там 12 хатыней», ну і гэтак далей. Ну, гэта таксама, я лічу, добра все. Ну, што можна сказаць яшчэ пра гэту вёску? Мяне непакоіць тое, што я бачыў фотаздымкі ў газетах апублікаваныя, што все афармленне гэтага мемарыяла робіцца на рускай мове выключна. Гэта непрымальна, я катэгарычна супраць гэтага. Колькі можна так зневажаць сябе? Тут загинули наши люди, белорусы, якія вучыліся ў беларускіх школах, размаўлялі по-беларуску, былі носьбітамі гэтай беларускай культуры, гэтай аўтэнтычнасці беларускай, самабытнасці, якой зараз нам так не хапае. І взять ім так вось, і все напісаць на рускай мове, ну напишите на нямецкай уже тады. Чаго тут уже? Калі уже сябе не паважаеце, напишите на нямецкай мове, там, не ведаю на якой яшчэ, на якой-нибудь там китайской, ці што, зараз модно. Да, до речі, да, зараз модно. Чому на китайской не пишете? Зараз модно, китайцы будут приезжать сюда. Ну, я хочу сказать, что только себе трэба не поважать, каб не написать по-беларуску. Гэта павінна быць ключевая мова оформления гэтага мемарыяла. Нават хатынь. Ну, она же адзіная нацыянальная і адна дзяржаўная, адзіная і адначасова і нацыянальная і дзяржаўная мова Беларусь.
Таму ключевой мовай павінна быць беларуская, можна на рускай мове прадубляваць штосьці, напісаць, калі ласка. Это таксама дзяржаўная Ну і мова. калі такі Хатынь, буйны... якая была пабудавана пасля вайны, таксама аформлена на 2 мовах, нават, по-моему, і на 3, на англійскай. Вот, я про это и кажу, калі ўжо збіраюцца будаваць буйны мемарыал, то можна дадаць уже і англійскую, каб калі замежныя якія дэлегацыі будуць і калі іх будуць сюды вазіць, каб была таксама какая-то міжнароднасць. Конечно, павінна быць беларуская, руская і англійская, гэта нейкі мінімум такі. Але ключевая беларуская, я лічу. Все павінны ключевыя нейкія фразы Ну, па-беларуску. в этом плане все зразумела. І мне вельмі, я не разумею тых людзей, якія робяць, ну, ігнаруюць беларускую мову, навошта гэта рабіць? Все одно без беларускай мовы мы, беларусы, ніколі не станем незалежнай краінай, нармалёвай краіне. І мы все одно пойдзем па шляху той жа Украіны, той жа Прыбалтыкі і іншых краін. Мы будзем, нам давядзецца адраджаць сваю мову, вводзіць яе ў ужытак, і скажем, будуць школы не давядзецца, беларускія. а даводзіцца. Мы ўжо зараз гэта робім. То есть шмат мы, ну, как бы праходзіць уже нейкі момант беларусізацыі. То есть беларуская мова пачала адраджацца. Калі ёсць нейкія людзі, якія не падтрымліваюць беларускую мову, то гэта такія людзі часовыя, яны ж не вечныя, ну і мы не вечныя. Давай не будзем гэтага кранаць. Час сыдзе, все адно наш шлях, это той же шлях, як любой нармалёвай незалежнай краіны. Мы вернемся да сваёй беларускай мовы. Таму мемарыял павінен быць аформлен па-беларуску. Каб потым не траціць грошы і перарабляць яго па-беларуску. Хопіць нам уже баграцыёна рускамоўна, ну там зразумела, што грошы былі саюзнай дзяржавы, там ладно ўжо, хаця там таксама вельмі шмат недакладнасцей, памылак і ўвогуле нейкіх казусаў у гэтым мемарыяле. Ну, прысутнічаюць там, допустим, навошта я не разумею там версі ставіць Берлін, тому што аперацыя баграцыён увогуле скончылася. Агульная перамога, мы все ведаем, што гэта агульная перамога, што мы перамаглі ў гэтай вайне. Гэта не надо трэба, это тупым толькі трэба пісаць. Таксама я не разумею, чаму нехта там б'е трывогу і гаворыць, што вось зараз там перамогу савецкага войска там прыніжаюць. Покажите мне, дзе прыніжаюць, хоць разок. Покажите мне где-нибудь, какой-нибудь факт, публикации в газете. Где там принижают? Причем тут что принижают? Мы все ведаем, открытие Википедию, написано нормалёво там, что в другой сусветной войне переможцами з'является блок краінаў. У тым ліку СССР. Никто не принижая никого. Повыдумывают некой лухты, вот, ходят себе, дылдычуть, блин, в голову нечто вбивают. Никто никого не принижает. Я таких принижений нигде не бачу. У меня вот конкретно мое меркаванне, что у другой сусветной войне адзіная краіна, якая перамагла, это была Злучаныя Штаты Америки. Чаму? Ёсць вельмі цікавы факт. Гэта адзіная краіна, якая грошамі всіх снабжала. То есть Франция, Англия, что там Советский Союз, они все залежали от Злучаных Штатов по финансованию и по технике. Ну, потому что в этой краине не было войны, тому она приняла они снабжали техникой. Как не Злучанные Штаты Америки, да? Давайте скажем, как нормальные люди, не было. что перемогли в другой сусветной войны блок краин. Нет, это зразумело. Это наши союзники, ну и Советский Союз и так далее. Все перечу. С тем лику, что Республика Беларусь. А то видите, что отрымается, что давайте тогда спрячем. Кто правопереемник Советского Союза? Российская Федерация. Так отрымается, что Беларусь увогуле не перемагала в сусветной войне. И сенсу в этом помнику вале увогуле нема. Так это же не так, правильно? Не так. Конечно, не и так. мы говорим, что шмат так просто может сказать человек, ну, недобрый человек, потому что мы ведаем, что наших белорусов в войне вельмі шмат в апошняй загинуло. Ну, а по сведкам кожны трэці, да? 1/3? Ну, кожны трэці гэта улікам рэпрэсіі палічылі. Там палічылі рэпрэсіі сталінскія, што таксама не вельмі добра, і палічылі всіх воінаў чырвонага войска, якія на тэрыторыі Беларусі былі ў палоне і тут памёрлі і так далей. Хаця гэта таксама не грамадзяне Беларусі. Дадзеныя неверныя, можа быць нават і не кожны чацвёрты, а менш. Просто ніхто не задаваўся мэтай гэта падлічыць. Ну, тады ж, наверное, не вызначалі, хто беларус, там просто пісаць. Ну, нацыянальнасці былі, я ведаю, што ў Матулі было адзначана, ну, вот у меня
у пасведчанні аб народжанні написано, што бацька рускі, да, а матуля беларуска. Но, наверное, же никто не отзначал, вот, что паспорт там БССР, там, как-то был один из паспорт, да, СССР, Конечно, да? был паспорт Советского То есть, Союза. наверное, никто же не размежевывал, кто там белорус, Белорусы кто там свой не вклад, белорус. конечно, внесли в перемогу, потому что Ну, наша я країна мяркую, приняла што кожная самый краіна. жорсткий, страшэнный удар першай войны. Кожная, наверное, Так, і тут краіна ўнесла шмат свой немцы вклад. здзекваліся сколькі. І гэты ж мемарыял Ала, гэта самы, што не есть самы найвялікшы здзек. Тут столькі людзей загінуло, 12 хатыней нават, амаль што. Добре, 12 хатыней. давайте тогда дадим это самое слово Денису, да? Денис? Ну, калі пра саму Алу казаць, то што зараз тут будуецца, ну, па-першае, гэта ж адна з буйных трагедыяў нашага народа. Ўсё ж такі, ну, не трэба пра гэта забываць. Калі мы будуем, хочам распавядаць пра гэта не толькі Светлагорску раёну, а Беларусі нават больш свету, так трэба, па-першае, як казаў уже спадар Віктар, падтрымаць ідэю і пісаць, па-першае, беларуска, дадаваць іншыя мовы, гэта раз, і па-другое, пра гэта трэба яшчэ распавядаць будзе, таму што не ўсе ведаюць насамрэч пра такую трагедыю нават ува ўсёй Беларусі яшчэ. Ну, Пра Хатынь ведаюць, ну, Хатынь ведаюць, зразумела, на пад Менскам. Там зручна ўсё было зроблена, а тут трагедыя больш па колькасці людзей, а ведаюць, ну, зусім мала. Па-першае, інфармацыйна, па-другое, трэба все ж таки, калі мы будуем гэта на свет, тады ўжо далучаць іншыя мовы, але беларуска павінна быць тут першая. Так, вот у меня возникло питание, а кто-нибудь из нас у самой Хатыни на мемориал ездил? Конечно. Ты ездил, да? А ты? Не ездил. Я был там. А я вот докладно не памятаю, скажи, там же, наверное, отзначены все вёски, якія былі попалены. А там так само такая, ёсць. як Есть там пахаванне Ала. такіх вёсак, вось. Там нават землі прывезлі з кожнай то вёскі. есть, Там, мемориал был конечно, такі там ёсць дзяржаўны. Ала, напісана Светлагорскі район, і все, але яна так пазначана, ну, як і ўсе вёскі там. Было просто цікаво неяк это саме паглядзець, ці адзначана колькі там жыхароў там, ну, то есть колькі загінуўшых. Ну, я уже не памятаю, было давно, але мне здаецца, ну, нешта ж было там інфармацыя. Альбо просто вёска, альбо, ну, я уже не давай, памятаю. працягаем, перабіліся. Не памятаю уже дакладна пра лічбы. Пытай тады, якія Ну, пытанні. пытанне вот ты. Вот, я вот, калі рабіў, скажем, хадзіў такі маленькі агляд, я выказваў меркаванне, што сапраўды хто сюды будзе ездзіць. То есть грошы мы патрацім, якія, як вот мы гутарылі, нашы свае кроўныя, да, на суботнікі мы ходзім, ахвяроўваем грошы на будаўніцтва мемарыяла. А ўзнікае пытанне, хто будзе сюды ездзіць? Не хвалюся, наши улады организуют все гэтыя вось туры и будут сюды возить людей, и всех Ну, гэтых просто туристов и іншаземцев будут возить, и тому сюды будут ездить. И это не так трэба. Не, это ну, пытанне меня, допустим, не просто хвалюе. вот Денис правильно агучыў. Меня хвалюе Мы патрацім іншае зараз грошы, да? А трацяцца грошы мы вот даведаліся, што прыкладна 12 хатыней тут эквівалент, да, загінула людзей, як у 12 хатынях. То есть значная лічба, значныя страты, да? Мы зараз трацім грошы на ўзвядзенне мемарыяла, но агучвання вось гэтага няма. То есть калі, як Денис кажа, мы трацім грошы, мы ўзводзім мемарыял, то неяк трэба агучваць гэта. А заканчваецца гэта публікацыяй, Трэба нармалёва ў газетах апублікаваць. В абласной газеце было і все. Трэба ўвогуле нармалёва апублікаваць в газеце праект гэтага мемарыяла, каб людзі паглядзелі. А не так, што абмеркаванне нейкае зрабілі, вашы прапановы дасылайце, яны ў мінулым годзе там у лістападзе скончыліся, так і што, все ўжо не абмярковае мемарыял. Так мы нават не ўбачылі, як ён выглядае. Там нейкія агульныя здымкі, дзе напісана, што нават праект гэты зараз не прыняты і ўвогуле абмеркаванне вядзецца нейкае. Так хто прымае гэтыя рашэнні? Гэта ўвогуле, калі б гэтыя снімкі не апублікавалі зараз в газеце, мы бы не ўбачылі, што там все оформлено на рускай мове. Но агулам ужо адзначана ж была дата, калі заканчваецца будаўніцтва мемарыяла. 9 траўня. Так. Мне здаецца, хто будзе ездзіць. Па-першае, калі ён ўжо будзе гатовы, это, безумоўна, ўжо будзе агучана, гэта будзе распавядацца ў навінах раз,
нацыянальных, так гэта будзе пасля унесена ў спіс тых мясцінаў, Гісторыка-культурных каштоўнасцяў, да? абавязкова гэта з'явіцца. Па-другое, гэта будзе ў школах ужо, напэўна, і сюды будуць прыязджаць, і цікавасць гараджан таксама будзе, таму што з'явіцца не проста, як, ну, можа зараз паказаць, так, магіла адна і трошкі незразумела Ну, лесу, тут так? ж будзе мемарыял, А тут нейкі будзе комплекс. ўсё зразумела, ўжо будзе бачна, што тут адбывалася, таму будзе цікавасць. Мне здаецца, што будуць ездзіць, таму хвалявацца тут не трэба. І яно будзе ў прасторы інфармацыйны з'яўляцца пра гэта, безумоўна. Тым больш, не забывайце, гэты год, гэта 75 год, так? І будзе вельмі шмат інфармацыі. І Алла тут таксама будзе, мне здаецца, не самая последняя навіна. Я бы ще на месцы наших нейкіх зацікаўленых людзей вось што зрабіў. Вось я нават тут пахадзіў, вось мы зараз яшчэ паходзім, і я бачу, што тут ёсць нават на паверхні ляжаць нейкія артефакты. Гэта рэшткі гэтай вёскі Алла. Гэта тыя ж цэглы, гэта тая ж, вось я знайшоў каваную металічную рэч, якая мацавалася на дзверы і трымала ў доме, відаць, дзверы. Ну, можа быць, і ў браме. Ось, і гэта цікавыя экспанаты для музея. Ці думае нехта, што можна стварыць музей вёскі Алла в перспектыве тут, побач з гэтым мемарыялам. І можна зараз уже займацца пошукам экспанатаў для музея. Можна праводзіць нейкія раскопкі. Гэта ж не складана нават на ўзроўні нашага раёна правесці. Взяць нейкіх спецыялістаў музейных, выдаць, взять дазвол там Міністэрства культуры. Можа прасцей запрасіць. не І тут правесці музей нейкія рабіць, хоць а раскопкі. музей нейкі маленькі там кавалачак адвесці. Ну, музей, само собой, городским. Ну, можно и тут музей, по прикладу операции «Багратион» зрабіць. Ну, на перспективу. Мы же не ведаем, як тут, что будет далее. Ну, все одно, экспонаты есть тут, в этой вёске, и треба было бы, конечно, собрать. Так само здаецца, пакуль будуецца, можна было ў нашым музеі некую такую одну Нейкі адзін кавал- стэнд, да, такое стэндзік. знайсці, пакласці, пакуль збіраецца, пасля тут ужо ў перспектыве. Ну, ідэя вельмі добрая. Тому мы, краезнаўцы, калі нешта знойдзем, мы гэта заберем. До речі, я уже себе взял одну цеглу, обпаленную з вёскі Алла, свою коллекцию цеглов. Да, Виктор у нас заклопоченный, у него есть маленький и сериал ты робил, да, про цеглы, и артикулы писал про цеглы. Я собрал уже певную коллекцию цеглов з нашего района. Я не хотел гэта робить, мне гэта не цікавило, но так атрымалася. І тому зараз гэта одна, напевно, мені здається, з цікавіших колекцій, нікого такої, видать, нема. Я і в музеї поглядел, что там вельми стіпленько, некалькі цеглов, так, і все. Тому ось гэта цегла вёскі Алла спаленая ёсць в моей коллекции. Ну, наверное, на этой цегляной ноте мы закончим, да? Добре, чаго найлепшага, пойдем погуляем. Ну, ось, значит, указальник на меморіальний комплекс Алла, да? Место знаходження было в вёске Алла у 1944 году, в якой было расстраляно и спалено фашистами 1758 мирных жыхароў, з іх 950 дзяцей. Братская могила воинов советской армии, загинулых в годы Великой Отечественной войны, там знаходится. Ну, указальник. Ну і каля гэтага указальника ось меморіальны крыж, які ось недавно з'явіўся. Ну, вы яго таксама можете побачыць у відео от телекомпанії «Ранок». Так, ну ось так ось виглядає гэты меморіальны крыж. Ну, наколькі мне зразумела, да, то ось тут где-то вёска заканчивалася. Вот. Высадка дрэваў. Можа быць, она и там трохи працягвалася. То есть, ну, больше мы не будем вдаваться в даследаванні, такие глубокие, где что. Як у нас так бы, як сказать, ознакомляльный ролик с тым, что адбываецца тут, адбывалася. Ну,
В принципе, некая частка информации можно ознакомиться у ролике телекомпании «Ранок». Ссылочка будет в описании. Вот, і у других посилочках, які будуть примацовані так само в описанні. Там, що там буде? Будуть артикули, які дотичаться Али от від Віктора Романцова. Ну, всього найлепшого.